Беларусь мусіць быць часткай еўразвязу. Пра гэта заявіў Владимир Зеленскі падчас супольнай прэс-канферэнцыі з прэзідэнткай Еўрапарламенту Робертай Мецаляй у Кіеве ў Дзень Еўропы. Паводле украінскага лідара, ніводны народ у Еўропе, які падзяляе і абараняе еўрапейскія каштоўнасці, не мусіць заставацца па-за бортам еўрапейскага адзінства. Ми в Україні виконали всі необхідні умови для Мы ва того, ўкраіне выконвалі ўсе ўмовы, каб ужо ў гэтым чэрвені, які дамаўляліся, была зацверджаная перамоўная рамка і фактычна рэальна пачаліся перамовы пра ўступленне Украіны ў еўразвяз. Важна, каб і для іншых народаў, якія заслугоўваюць быць у еўразвязе, еўрапейскае яднанне таксама працавала, каб яны таксама рэалізавалі свой кандыдацкі статус. Еўропа – гэта Балканы і Малдова, і абавязкова будзе Дзень Еўропы для Грузіі, Дзень Еўропы для Беларусі. Усё гэта ўжо адлюстравана ў прыватнасці пазіцыямі Еўрапарламенту. Сапраўды важна ўсё гэта рэалізаваць. Слово Владимира Зеленскага пра Беларусь як будучую частку еўрапейскага звязу пракаментаваў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Гэта адназначна пазітыўны месседж, гэта месседж беларусам, што ім ёсць за што змагацца, іх ёсць еўрапейская будучыня. Это падтрымка таксама нашых намаганняў, накіраваных на папулярызацыю еўрапейскай перспектывы для беларусаў як альтэрнатыву рускаму міру. Добра, што гэта гучыцца з словаў і з вуснаў прэзідэнта Зеленскага, таму што раней Зеленскі пазбягаў у цэлым выказванняў пра Беларусь, а калі яна гучала, то гучала ў кантэксце вайны. Таму мы бачым паварот, мы бачым змены ў рыторыцы, мы задаволеныя гэтым, што в Украіне ўсё больш разумення, што адна рэч гэта Лукашенко з яго ракетамі і Пуціным, а другая рэч это беларускі народ, за які трэба змагацца і які змагаецца за сябе. Беларусам трэба ў першую чаргу разлічваць на сябе, на беларускую грамадзянскую супольнасць, на незалежныя медыі, таму што ў нас барацьба ідзе ў інфармацыйнай прасторы. Украіна зараз абараняе сваю дзяржаўнасць, сваю незалежнасць на поле бою, найперш падтрымка патрэбна ёй. Але украінскі голас надзвычай важны і для беларусаў, але і для сусветнай супольнасці. Калі прэзідэнт Зеленскі так адкрыта падтрымлівае еўрапейскую будучыню Беларусі, гэта чуюць і замежныя партнёры. І я безумоўна разумею, што там ёсць уплыў і прэзідэнткі Еўрапарламенту Роберты Мецолы, якая наша моцная саюзніца і сустракалася са Святланай Ціханаўскай дзесяткі разоў. Ну і недавно падпісалі на пагадненне. Але я думаю, што таксама і нейкая змена ў самой рыторыцы украінскіх афіцыйных асобаў, якую мы назіраем ужо больш за 1,5 году. Ці Украіна там можа дапамагчы, безумоўна можа, але найперш Украіна павінна дапамагчы сабе, перамагчы, адстаяць, абараніцца ад Расіі, а ў другую чаргу павінна паказаць прыклад. Павінна паказаць, што нягледзячы на бюракратыю, усе гэтыя фармальнасці, працэдуры, яна зможа прабіцца ў еўрапейскі звяз. Калі на гэтую дарожку пратопча, то следам пойдзе, безумоўна, і Беларусь, і Малдова, і Грузія, і астатнія. Тое, што мы можам рабіць сёння вельмі абмежаваных умовах, гэта захаваць беларускую суб'ектнасць, каб Беларусь успрымалі не як частку Расіі, не як там расійскую губернію і страчаны выпадак, а народ, у якога ёсць перспектыва. Калі такое разуменне будзе, тады для нас будуць адкрывацца дзверы, і мы зможам ужо размаўляць практычна, напрыклад, як гэтая будучая еўрапейская перспектыва для Беларусі можа выглядаць. Бо Лукашенко ж не вечны, дыктатура не вечная, мы ўсе гэта разумеем. Але на захадзе не ўсе, і трэба гэта даносіць. Мы зараз не можам там казаць пра падпісанне нейкіх пагадненняў аб кандыдацтве, аб асацыяцыі з еўрапейскім звязам. Ну гэта так будзе адарвана трошкі ад рэчаіснасці, але рыхтаваць, размаўляць у гэтым напрамку мы можам. І ў еўрапарламенце паўгода таму назад была ўжо такая дыскусія, каб такую дарожную карту начарціць супольную, як бы ад пункту А да пункту Б, якія крокі Беларусь магла б зрабіць да пераменаў, пасля пераменаў і падчас гэтага моманту транзіту. Мы можам таксама зафіксаваць сваю прысутнасць у міжнародных арганізацыях. Все роўна спачатку мы ўступіць павінны ў Раду Еўропы, падпісаўшыся пад каштоўнасцямі Рады Еўропы, а ўжо ў другую чаргу еўрапейскі звяз. Наўрад ці это будзе наадварот, спачатку Еўразвяз і Рады Еўропы. Ну і мы можам фармалізаваць адносіны цяпер з беларускім грамадствам, тое, што робіць Ціханаўская, з асобнымі краінамі, США, Вялікабрытанія, еўрапейскі звяз, Канада, неўзабаве мы спадзяемся. Гэта і важна і для суб'ектнасці, важна і для кантакту. Важна, каб калі, напрыклад, сітуацыя памяняецца, я разумею, што зараз гучыць фантастычна, казачна, невядома, калі гэта адбудзецца, але калі, напрыклад, момант перамен адбудзецца, у нас будуць ужо падрыхтаваныя бачанні, дарожныя карты і кантакты, і самае важнае будзе давер
з еўрапейскімі партнёрамі. Бо у многіх краінах сыходзяць гады, каб пабудаваць гэты давер, а ў нас гэта ўжо ўсё будзе напрацавана загадзя.